Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычна з Алексеем Батюковым. І сёння мы пачынаем не ў нашай звычайнай студыі, потому што з нашай студыі адбылося вось гэта, і вось гэта. А пачынаем мы вось тут, на месцы, которое можна лічыць, напэўна, самым гістарычным на Магілёўшчыне і на ўсёй Беларусі. Я маю на ўвазе вось тую мясцовасць і вось тое урочышча альбо горку. Ну і у нас невялічкі конкурс. Здагадайцеся, як называецца гэтая горка, а падказкі у нашых самых першых роліках, у прыватнасці, у нашых апавяданнях пра неандэртальцаў. Такім чынам, ад вас у каментарыях напісаць, што гэта за горка, што гэта за ўрочышча за маёй спіной. Ну, ад мяне прыз. 2 білета ў адзін магілёўскі музей. Да, і ніякага дачынення гэтая горка не мае да нашай сённяшняй тэмы, проста апынулася побач і проста гэта унікальнае месца. Так, ну а зараз я працягваю. Нам прыйшлося перамесціцца з таго месца, як зараз модна казаць, зрабіць рэлакацыю з таго месца, дзе я здымаў тое урочышча, потому што да яго было вельмі цяжка дабрацца і там было невыносна знаходзіцца доўга. Ну, такія бываюць часам умовы. Зараз я знаходжуся на беразе возера, якое называецца Бесіто. Гэта таксама невялічкая загадка, дзе ж яно такое возера у нас на Магілёўшчыне. Нават мясцовыя часам не ведаюць. Ну, ладно, гэта ўсё прыватныя справы. Я працягваю, власна кажучы, давайте з вами зараз узгадаем, якія пытанні задавалі пад мінулым ролікам. Дзіма Кузнец задаў такое пытанне. Калі ў 15 стагоддзі на тэрыторыі ВКЛ жылі каля мільёна чалавек, то на тэрыторыі Беларусі атрымліваецца, што каля 300 тысяч. Ці ёсць нейкія дадзеныя па колькасці насельніцтва ў 15 стагоддзі на тэрыторыі Беларусі і Магілёўшчыны? Адносна Магілёўшчыны такіх дадзеных дакладных ніякіх няма, і наогул па Беларусі гэтыя дадзеныя выключна прыблізныя, але вы абсалютна правы. Лічыцца, што ў канцы 14 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі пражывала 300, ну можа 400 тысяч чалавек. Для параўнання на тэрыторыі сучаснай Літвы пражывала 100-200 тысяч чалавек, але ўжо да пачатку 16 стагоддзя колькасць насельніцтва вырастае на тэрыторыі Беларусі і складае прыблізна 700-800 тысяч чалавек. Прынамсі, такія звесткі падае нам беларускі даследчык, спецыяліст па гэтай тэме Вячеслав Насевіч. Наступнае пытанне, якое таксама задаў Дмітрий Кузнец. Хутка будзе фестываль «Наш Грунвальд». Арганізатары расказваюць, што гэта была найбольш вядомая бітва ВКЛ. Ці сапраўды гэта так? Ці правы арганізатары? Абсалютна правы. Безумоўна, гэта так. Гэта найбуйнейшая і найзнакаміцейшая бітва, у якой удзельнічалі войскі ВКЛ. У гэтай бітве аб'яднаныя войскі ВКЛ з войскамі каралевства польскага разграмілі Тэўтонскі ордэн, пасля чаго Тэўтонскі ордэн ужо больш ніколі не змог вярнуцца на вяршыню сваёй магутнасці. Гэта, па сутнасці, было завяршэнне існавання гэтай дзяржавы, самастойнага існавання гэтай дзяржавы. Неўзабаве Тэўтонскі ордэн стане васалам каралевства польскага. І наогул Тэўтонскі ордэн, які ў гэты самы час, вось да моманту пачатку бітвы, выступаў як наймагутнейшая узброеная сіла ва ўсім цэнтральнаеўрапейскім рэгіёне, будзе дашчэнту знішчаны ў якасці такой вось значнай сілы. І уласна кажучы, сам заняпад ордэна адбыўся ў выніку той самай вялікай вайны, апофеозам якой і стала Грунвальдская бітва. Ну і, напэўна, у гэтым пытанні ёсць такія моманты, а ці не было больш важных, значных бітваў, бітва пад Оршай, які-небудзь іншая, Кірхгольмская бітва, бітва пад Венай. Магчыма, яны таксама маглі б прэтэндаваць на статус самай знакамітай бітвы. Ну, бітва пад Оршай, яна, канешне, вельмі значная, але яна лакальна значная. Значная конкретно у стасунках паміж ВКЛ і маскоўскай дзяржавы. І яна не прывяла да знішчэння саперніка. Тут, па сутнасці, мы атрымалі такую сітуацыю, калі сапернік быў фактычна знішчаны. Як ваенны поспех, канешне, як праява тактычнай мудрасці, таленту военачальніка, канешне, бітва пад Оршай цудоўны канкурэнт Грунвальдскай бітве. Ну, аднак, канешне, калі казаць пра агульнаеўрапейскае значэнне, пра значэнне для развіцця ўсяго рэгіёна, то бітва пад Грунвальдам будзе больш прыярытэтная. Ну і наступнае пытанне, яго задала нам Наталья Ветрова, яно адносіцца да той жа самай тэматыкі практычна. Цікава было б даведацца аб адносінах ВКЛ з Тэўтонскім ордэнам.
адносіны былі вельмі складанымі. Так, ну давайте пачнем з таго, што пазнаёмся з гэтым ордэнам. Ордэн, Тэўтонскі ордэн, яшчэ ёсць адна назва нямецкі ордэн. Поўная яго назва ордэн дома святой Марыі Тэўтонскай у Іерусаліме. Ён чым вылучаўся сярод астатніх ордэнаў таго часу, тым, што да яго хіліліся ў асноўным немцы. Яны неяк вылучаліся сярод астатняй масы крыжакоў і неяк гуртаваліся вакол канкрэтна гэтага ордэна. Ордэн быў створаны ў Іерусаліме падчас трэцяга крыжовага пахода. Але Іерусалім быў згублены. Прадстаўнікі ордэна размясціліся ў нямецкіх землях, яны сталі скупаць маёмасць, і ў нейкі момант аказалася так, што пасля пэўнай колькасці пакупак, абменаў маёмасці ім належаў цэлы горад Нюрнберг. Сіла і моц гэтага ордэна стала заўважнай. Венгерскі кароль Андраш III запрасіў іх дзеля барацьбы супраць полаўцаў. Полаўцы тады былі паганцамі. Гэтае запрашэнне тэўтонцы прынялі з ахвотай. Яны сталі ў Венгрыі будаваць свае замкі, адбіваць напады полаўцаў, але узвышэнне ролі гэтага ордэна ў гэтым рэгіёне не спадабалася мясцовай знаці, і ордэн быў выгнаны, правда, не ўвесь. Частка прадстаўнікоў ордэна так і засталіся жыць у Венгрыі, і потым яны ўліліся ў склад так званых трансільванскіх саксаў, якія пражылі на тэрыторыі Трансільваніі аж да Другой сусветнай вайны. Ну і ключавую ролю ў гісторыі ордэна адыграла тое, што ў 1234 годзе польскі кароль Конрад Мазавецкі запрасіў тэўтонцаў для барацьбы супраць прусаў. Гэтае балцкае племя уяўляла сабою моцную пагрозу, сур'ёзную пагрозу для польскай дзяржавы, ну, за кошт пастаянных набегаў. Тэўтонскі ордэн паступова скарыў практычна ўсю Прусію і ўсіх прусаў. Тут на гэтай тэрыторыі потым паявіцца ўжо нямецкая Прусія. Такая з'ява вось такіх крыжовых паходаў супраць паганскіх плямёнаў ва ўсходняй, паўночнай Еўропе была не адзінкавая. Напрыклад, крыжовыя паходы супраць паганскага насельніцтва абвяшчаліся не толькі супраць балтаў, але і, скажам, супраць фінаў у практычна той жа самы час. Некалькі было крыжовых паходаў, якія таксама прывялі да хрысціянізацыі фінскага, напрыклад, насельніцтва. Што ж да тэўтонскага ордэна? У 1283 годзе ён фактычна скарыў ужо ўсіх прусаў, і наступнай ахвярай агрэсіі тэўтонцаў стала Літва. Фактычна, вот менавіта з 1283 пачынаюцца пастаянныя войны тэўтонскага ордэна супраць Вялікага княства Літоўскага. І даследчыкі нават лічаць, што па сутнасці менавіта супрацьстаянне з ордэнам загартавала, падрыхтавала умовы для ўзнікнення самой гэтай дзяржавы Вялікага княства Літоўскага. На працягу існавання ранняга Вялікага княства Літоўскага ордэн не проста часта ваяваў з Вялікім княствам Літоўскім. Гэта былі пастаянныя несупынныя паходы. Пераважна гэта былі паходы ордэна на Вялікае княства Літоўскае. ВКЛ у адказ паходы ладзіла нашмат радзей. Толькі там фактычна пару таких значных буйных паходаў у асноўным абаранялася. Што сабой уяўлялі гэты паходы? Гэта былі набегі. Нярэдка гэтыя набегі складаліся з некалькі дзесяткаў чалавек, але бывалі набегі і па некалькі тысяч чалавек. Намінальнай прычынай такіх набегаў заўсёды было паганства Літвы, паганства літоўскага насельніцтва. Пасля таго, як Вялікае княства Літоўскае прыняло хрысціянства ўжо ўсім насельніцтвам, калі паганская частка дзяржавы прыняла каталіцтва, балтская частка, перастала быць актуальнай гэтая намінальная прычына набегаў, але ў гэты самы час ордэн пачынае выкарыстоўвацца ўжо палітыкамі Вялікага княства Літоўскага для унутрыпалітычнай барацьбы. У прыватнасці прэтэндэнт на статус Вялікага князя Літоўскага Вітаўт уцёк у ордэн падчас супрацьстаяння з Ягайлай, падбухторваў ордэн для наступных набегаў на Вялікае княства Літоўскае, спрыяў шматлікім паходам ордена на землі ВКЛ у 1390-х годах і абяцаў ім аддаць Жамойць, частку Вялікага княства Літоўскага. Крыжацкія паходы супраць Вялікага княства Літоўскага забараніў рымскі папа Баніфацый толькі ў 1403 годзе.
Ну а потым, уласна кажучы, агрэсія ордэна, як мы ўжо ведаем, спынілася пасля Грунвальдскай бітвы і пасля заканчэння Вялікай вайны. Так, ну а зараз мы працягваем, і сёння мы будзем с вами развітвацца з 15 стагоддзям у гісторыі ВКЛ і у гісторыі нашай дзяржавы і Магілёўшчыны. Минулым разом мы спыніліся на княжанні і смерці Жыгімонта Кейстутавіча ў 1440 годзе. Пасля Жыгімонта Кейстутавіча вялікім князем літоўскім стаў малодшы сын Ягайлы Казімір Ягелончык, сын Ягайлы і Соф'і Гальшанскай. Пасля смерці Жыгімонта дзяржаўная унія паміж ВКЛ і Польшчай была скасаваная. Яна саступіла месца персанальнай уніі, калі абедзве дзяржавы належалі аднаму манарху. І цяпер на працягу некалькіх стагоддзяў вось такія адносіны і будуць захоўвацца паміж гэтымі двума дзяржавамі, унійныя адносіны з пастаянным адмаўленнем вось гэтай залежнасці ад Польшчы з боку Вялікага княства літоўскага. Гэта мы яшчэ наперадзе пабачым. Ну а пакуль што 1440 год вялікі князь літоўскі Казімір Ягелончык, у 1447 годзе ён стане каралём польскім под імём Казімір IV, а ў ВКЛ ён быў Казімірам I. Галоўным плёнам яго унутрыпалітычнай дзейнасці на пасадзе вялікага князя літоўскага можна лічыць прывілей 1447 года, які таксама называецца Казіміраўскі прывілей. Гэтым прывілеем баярству вялікага княства літоўскага даваліся шырокія паўнамоцтвы. Ну і асноўным прывілеем, які варта тут адзначыць, было тое, што баярству было дазволена з гэтага часу судзіць сваіх сялян. Гэта было першым крокам па запрыгоньванні сялянства, тым крокам, без якога, уласна кажучы, запрыгоньванне было б далей немагчымае. Яно адбылося вось менавіта па гэтым прывілеі 1447 года. Вялікі князь урачыста абавязаўся бараніць незалежнасць і тэрытарыяльную цэласнасць дзяржавы. Таксама ён гарантаваў баярству, што землі і дзяржаўныя пасады Вялікага княства літоўскага ніколі не будуць давацца людзям, якія не нарадзіліся ў ВКЛ. Фактычна, такім чынам прывілей забараняў інфільтрацыю польскай шляхты ў склад урадовых асобаў Вялікага княства літоўскага і таксама ў склад вялікалітоўскага магнацтва. Варта адзначыць, што асноўныя нормы прывілея, і ў тым ліку вось тыя, якія былі толькі што адзначаныя, амаль што без змен увайшлі ў статут Вялікага княства літоўскага 1529, 1566 і 88 гадоў. Ну і варта адзначыць, што ў час княжання Казіміра Ягелончыка адбываецца некалькі важных і лёсавызначальных падзеяў на еўрапейскім кантыненце. Гэта адказ на пытанне Міхаіла Палітыкі, які папрасіў, каб я таксама расказваў пра падзеі, якія адбываліся ў вакольных дзяржавах, у дзяржавах навокал Вялікага княства літоўскага ў гэты час. Такім чынам, у 1453 годзе падзе Канстанцінополь. Асманская імперія, доўга змагаючыся з рэшткамі былой Візантыі, канчаткова заваёўвае Канстанцінополь і ў гэтым горадзе засноўвае сваю сталіцу. У літаратуры нярэдка можна сустрэць меркаванне, што падзенне Канстанцінополя прывяло да паніжэння статусу праваслаўнай царквы. Гэтае меркаванне варта ўлічваць, але таксама трэба ўлічваць той факт, што хрысціянская свядомасць гэтага часу у прынцыпе прадугледжваў пакорнасць і цярпенне пакут. У тым ліку і пакут, ну, напрыклад, за свой святы горад. У гэты ж самы час у руках няверных знаходзіцца і Іерусалім, і гэта, ну, наўрад ці прыводзіла да таго, што хрысціянства слабела ў параўнанні з іншымі рэлігіямі. Пакуты царквы, якія усведамляюцца як несправядлівыя пакуты царквы, калі царква належыць, калі нейкія сімвалічныя гарады і святыні царквы належаць няверным, толькі узвялічвалі веру і узвялічвалі жаданне барацьбы. Ну, ёсць таксама адно вельмі распаўсюджанае меркаванне, што падзенне Канстанцінополя прывяло фактычна да паяўлення канцэпцыі Масква, Трэці Рым. Існуе распаўсюджанае меркаванне, што гэтая формула
першапачаткова ўжо улічвала нейкую імперскасць, уключала ў сябе нейкую імперскасць, аднак насамрэч характар гэтай формулы быў першапачаткова выключна эсхаталагічны. Яна была выкарыстана ўпершыню пскоўскім старцам Філафеем у 1523 і 1524 годах, калі ён напісаў два свае лісты, у тым ліку маскоўскаму князю Васілю Івановичу. Першапачаткова адозва лічыць Маскву трэцім Рымам азначала, што звярніце ўвагу, быў першы Рым, за свае грахі ён страціў, уласна кажучы, сваю веліч і быў разгромлены варварамі. Быў другі Рым, Канстанцінополь, лёс якога такі самы, страта чысціні, рэлігійнай чысціні, грахоўнасць і, уласна кажучы, заваяванне варварамі. У гэтай формуле Масква трэці Рым звярталася ўвага, што Масква гэта апошняя сталіца праваслаўнай дзяржавы, і калі яна будзе згубленая, калі яна страціць зноўку сваю чысціню веры, то і будзе заваяваная варварамі, то чацвёртага Рыма ўжо не будзе, больш няма ніводнай праваслаўнай дзяржавы. І ў сваіх лістах да Васіля III, у прыватнасці, старац Філафей закранае такія праблемы, што, напрыклад, варта прытрымлівацца правільнага хроснага знамення. І яшчэ трэба звярнуць увагу на тое, што занадта распаўсюджвацца стала сярод насельніцтва мужаложаства. Вось неабходна пазбавіцца гэтых грахоўных праяўленняў, неправільна хроснае знамення і мужаложаства, і тады ёсць шанец выратаваць Маскву трэці Рым. Такім чынам, гэтая формула, якая будзе мець вялікае значэнне для ўсяго нашага рэгіёна, была сфармулявана крышачку пазней, але, уласна кажучы, прычына яе фармулёўкі адносіцца да нашага часу, які мы зараз вызначаем. Ну, яшчэ адна важная змена, яшчэ адна важная падзея гэтага часу, калі княжыць Казімір Ягелончык, у Крыме ствараецца Крымскае ханства, якраз вось у гэты самы час. З 1475 года Крымскае ханство становіцца васалам Асманскай імперыі, а да гэтага часу яно было васалам Залатой Арды. Крымскае ханство даволі невялікае паводле плошчы, 26 тысяч квадратных кіламетраў, невялікае і па колькасці насельніцтва, усяго 180-300 тысяч чалавек прыблізна налічваюць сучасныя гісторыкі. На гэты час пры Казіміры Ягелончыку адносіны Крымскага ханства і ВКЛ былі мірнымі і добрасуседскімі, але пазней Крымскае ханства выступіць у якасці даволі важнага іграка на ўсходнееўрапейскім кантыненце і пастаяннай пагрозы, у тым ліку і для ВКЛ. Казімір Ягелончык памёр у 1492 годзе, а яго наступнікам стаў Александр II, такі тытул ён насіў у ВКЛ, Александр II, у час княжання якога адбудзецца далейшае узвелічэнне баярскай знаці. Па сутнасці, мы атрымаем перадумовы для складвання так званых шляхецкіх вольнасцяў, якія потым, уласна кажучы, загубяць і ўсю Рэч Паспалітую. Таксама у час княжання Александра II адбываецца першая сутычка з Масквой, якая пачынае свае агрэсіўныя напады на землі Вялікага княства Літоўскага. Гэта ўсё будзе пры Александре II. Пра гэта мы будзем гаварыць у нашых наступных праграмах. Сёння я з вами развітваюся. Усяго вам добрага і да сустрэчы.